Гортаю фотостушку, нежно хочу вспомнить, а лез меняю планы, твой номер в телефоні. Цікаво, як підписано у тебе, може тає, що з тягом часу всі мої провини вибачає. Замовиш мне такси, у места наш маяк, пробач сьогодні ніяк. А я не прийду, дать тебе у полночь, подскроить меня жадание быть побач. Як усвідомить то, що так розумію, доза ендорфінів на одно мнение. А я не прийду, дать тебе у полночь, хоть скроить меня жадание быть побач. Як усвідомить то, що так розумію, доза ендорфінів на одно мнение. Як же одно слово може все вирішить, не дать тебе приехать, потом себе не шить, себе мне не собрать, і так по колу знов. Я ще не водний лікар, не виписав любов. І може мне криху цікаво, як ти там в очаї, і хто сьогодні тону в твоїх обдимках вибирає. Ти переплутав дом, скажи, чому таксі знов під моїм вікном. А я не прийду, дать тебе у полночь, подскроить меня жадание быть побач. Як усвідомить то, що так розумію. Так, я збиралася трошки пізніше з'явитися. Давайте зробимо вигляд, що ви мене не бачили. Скроить меня жадание быть побач. Як усвідомить то, що так розумію, доза ендорфінів на одно мнение. Это лето кранаю за плечи, а я не могу. Я помню опошний вечір, хапали на льоду. Пелюстки в своей кишені на ровері з тобою. Ти мой был. А тепер глядиш зовсім чужие в очі, не знайдеш мене, ти у їх колесах хочеш. Я тебе уратую, але не ведаю, де ти. Теперь где ты? Я без тебя смолю, як быццам життя запасное, так я її люблю, свою эту паранойю, і тебе забыть, зовсім нема настрою. Так чекаю тебе, але двері на заслоні. Начеплюсь не лепшие патерки, пойду гулять. На улицах Минска под ліхтарами буду взять. І самое лепшее кава не дозволить спать. Не спать, не спать. Я такі условия пригожі чув в кіно. І мне то же самое ты шептал только давно. Як же не вестися мне на таких шпаков, як ти? Але скажи, чому? Я тебе чекала в нашем месте, где давно кохання месяц плавно в повню перейшов. І мне оставалося, що гэта назавжди сапраўдны ты. Без тебе шпацировать незвычна, і засталіся со мной дрэнныя звычкі, што дакладна мяне згубіць і знарок звядуць з тобой, звядуць з тобой. Я без тебя смолю, як быццам життя запасное, так я її люблю, свою эту паранойю, і тебе забыть, зовсім нема настрою. Так чекаю тебе, але двері на заслоні.
без тебя смолю. Я биться в життя запасное, так я ей люблю свою битку паранойю и тебе забыть. Совсем я настрою, так чекаю тебе, але двери на заслоне. The subscriber is not available now. Please call back. Плюс 375. Это твой код отсутности. Кто ты по батьке, кто ты по сутности? Мясовый мессия, пророк с эмиграции. Юная брать, на хвилину сгорают мосты. Эпох тополиной пароли. Знаю от Пандоры скрыни одну голову. Не дури мне. Плюс 375. Это код нашей зайздрасти. Ой, добре, вітаночки усім. Нешта я карацей. Вас дуже приємно бачити. Карацей, перед самым стрімом, у самым початку, я поглядела на то, карацей, чомусь мене вибісило то, як тепер камера мене показує. Просто ракурс трошки змінився, і чомусь я ось зараз поглядела, уже стрім збиралася починати, подумала, блін, ні, холера нейка, треба терміново усе переставити. Тому ось апошні некілька хвилин я гэтым займалася, я дуже вибачаюся. Ну, карацей, стрельнуло мені в голову, зараз будемо все перевіряти, як це виглядає. Вітаночки, ось, наконт секти сексі, піва і чипсиків. У яким порядку ти хочеш? Нас уже затверджена назва, але мені цікаво. Так, і гэта Невіка, ой, гомзічок. Вельмі прыемна, што ты да мяне зайшоў. І яшчэ Хэтхампер. Я учора пропустила твоё паведамленне, што нейкі стрымер цябе... Дякую вялікі гомзічак за тое, што ты застаешся ў кацінай сям'і больш за ўсіх астатніх, дарэчы. Самая аддана кацінятка. Ужо 15 месяцаў, божухна, просто жесть. Дзякуй табе бясконцыя. Вітаночкі, котачкі, вітаночкі Шаграэлю. Ой, колькі людзей. Карацей, Хэтхампер, да каго гэта ты цяпер яшчэ прыйшоў быць мадэратарам? Я нешта гэта прапусціла, цяпер вось падумала, блін. Ну, у нас, канешне, гэта адкрытыя стасункі, я ўсё разумею, ты вольны мадэратар, але мне цікава, каго ты там абраў. Дзякую, вялікія рэганы. Я вось спрабавала зрабіць гэту карону з вочкам. Спадзяюся, атрымалася. Ён зараз стрыміць. Ды хто гэта? Хто ён такі? Вітанчыкі, сержант Гайза. Карацей, у нас сёння стрым по Cult of the Lamp, таму што в уторак выйшла новае абнаўленне, таму сёння у нас знову імша секты піва і чыпсікаў. Я думаю, сектанты адданыя вельмі шчаслівыя. Ты цяпер у гомсіка, добра. Файна. Нас, бачыш, гомсік, мы цяпер гэта дзелім аднаго. Ці што? Ага. Які ты на расхват проста. Так, дарэчы, наконт піва і чыпсікаў. Карацей, і магчыма, я яшчэ раз памяняю ракурс, карацей, нешта мне не падабаецца, я нават не магу. Карацей, наконт піва і чыпсікаў. Я падрыхтавалася. У нас ёсць піва безалкагольнае. Піва. У нас ёсць чыпсікі. Піва і чыпсікі будзем лічыць, што прынесла арэгана з жабкі, як заўсёды. Магчыма, трошкі дапамог гомзік.
І у нас за секси отказывае, ну, у нас же теперь секси, секта пива и чипсиков, за сексы отказывае корсет. Свап вебки ў сэнсе. Якой, што, дзе? А ў сэнсе вось так? Ну, блин, не ў гэтым справа. Мне просто не падабаецца, што калі... Карацей, калі вебка ў мяне вось тут, дзе яна была минулым разам і апошнія некалькі месяцаў, цяпер, ну, ракурс нібыта не той. Гэта, па-першае, з гэтага боку, калі вебка знаходзіцца, мне не падабаецца, што я не гляджу экран. Гэта, па-першае, па-другое, што відаць мою дзірку ў зубах, калі прыглядацца, якую я яшчэ не залячыла. Таму няма ідэальнага варыянту для мяне. Але паглядзім. Магчыма, я вярну яе вось сюды. Ну вось будзеце сёння прыглядацца, знойдзеце дзірку. Вітаначкі. Так, давайте распачынаць. Хутчэй за ўсё знову зламаецца, таму што я выдаляла гульню. Некалькі месяцаў, колькі месяцаў таму я яе выдаліла, я яе зараз усталёўвала, і, магчыма, нам знову прыйдзецца усталёўваць, усё нармальна наладжваць аверлей. Я яго ўключыла, здаецца, зараз я праверу. Здаецца, сёння днём уключыла, каб на ўсялякі выпадак гэтым не займацца зараз, але я праверу, таму што вось, я бачу, што ён актыўны. Давайте запускать гульню. А што з мікрафонам? Вам гэта балюча, калі я яго чапаю? Ён гукі выдае, добра. Ну, мне проста трошки гэта нязручна з мікрафонам. Я яшчэ не прызвычаілася ім карыстацца. Дзякуй вялікі. Насамрэч, гэты мікрафон я набыла яшчэ ў сярэдзіне мінулага году. Просто я для яго... Чакайце. А ніяк не магла трымалку набыць нармальную. Вось, і мне было лом яго наладжваць, таму ён проста ляжаў. Вось, і ўжо калі ў мяне вось быў гэты адпачыначак зараз, я вырашыла ім скарыстацца і нарэшце ўсё зрабіць. Так, гульня запусцілася цудоўна. У меня была музыка выключаная. Ага. Ага, мне ж трэба вам паказаць. Давайте. А вось. Фільтры трэба дадаваць у ABS, бо па вухах б'е моцна. Гук мой? Шчыра? Я не ведаю. Ну, блин. У гэтым і праблема, што гэта новая прылада. Я абсалютна... Вось наколькі лепус, напрыклад, замарочваецца з гукам, настолькі я не замарочваюся. Для мяне ўсё адно. Я чалавек абсалютна не аўдыальны. Гэта не значыцца, што ў мяне няма пачуцця слыху. У мяне ёсць слых, і ён даволі добры, але мне вось настолькі насраць, шчыра кажучы. Я разумею, што мне вось як крэатарцы трэба з гэтым замарочвацца, але вось я чую, здаецца, нармальна. Нешта наладжваць, я проста, я нічога не разумею. А што гэта такое? А што я змянілася? Для мяне, складана вельмі. Таму, вось мне падабалася ў маім мікрафоне з навушнікаў, што там нейкая спрытная сістэма была, якая сама мне ўсё наладжвала. Тут такога няма, таму...
некие страшныя словы Шаграэлю. Я нічога такого не ведаю, і я не ведаю, чаму. Просто разумееш, усяму гэтаму я павінна была навучыцца яшчэ 10 гадоў таму на журфаку, але чамусьці мой мозг, вось ён абсалютна не ўспрымае гэту інфармацыю, гэта як з матэматыкай. Матэматыка класная штука і ўсё такое, але все, што звязана з матэматыкай, мой мозг просто выцясняе з памяці. Вось, і тое самае ў мяне з гукам. Я не ведаю, чаму. Дзякуй, Надзея. Карацей. Бо я ўсё гэта раблю, але калі буду стукаць па пітру, ўсё адно будзе пукаць. У сэнсе, маеш на ўвазе... Гомзік, у цябе ж таксама новы мікрафон. Ты яго наладжваў? Мабыць, я хачу, каб у вас быў ASMR, і вы памяталі, што ў мяне крутая, дарагая механічная клавіатура. Веду. Блін, я, магчыма, з гэтым разбяруся, але я не абяцаю, тому што я кажу. Ну, вось, не ведаю. Магчыма, просто я лянотная кабздец, і я гэтым не запарваюся. Круто, што вы запарваецеся. Я лянотная кабздец. Цудоўна. Значыцца, табе можна пець. Вось, калісьці сустрэнемся, з табой можна будзе пець, калі цябе не турбуе вся гэтая тэма з музычнымі штукамі. Так, у цябе ж новы канал, і там мікрафон, сапраўды. Мне цікава паслухаць. Добра, давайте я пагляджу, што ў нас там з наладамі твічу. Гэта трэба ў гульню зайсці, калі я не памыляюся. Я ўжо нічога не памятаю, што тут, дзе тут, як тут. Уявіць, такое. Я нават не ведала. Так, а як вернуць? Вітаначкі! Апосталка прыйшла! Спадарства! Усе гэта воздайце гэта апосталцы нашай, святой апосталцы Курісу, таму што яна прызначаная апосталкай нашай веры, сэксі, піва і чыпсікаў. Усе павітайцеся, калі ласка, са спадарыняй Курісу. Хто не павітаўся? Хто павітаўся, да тых пытанняў няма. Давай яшчэ перад табой, Курісу, пахвалюся, таму што ты апосталка, перад табой трэба хваліцца такімі рэчамі. Давай, хвалюся. Карацей, у нас ёсць для цябе апосталка. У нас ёсць святое піва, чэшскае, безалкагольнае. У нас ёсць чыпсікі. Чыпсікі таксама безалкагольныя, так бы мовіць. Яны веганскія. А за сексу у нас адказвае корсет. Всё. Я спадзяюся, што наша апосталка задаволеная. Вось. Я разумею, што я тут галоўная, я боства і прарок, але апосталка таксама павінна быць задаволеная, я лічу. Ну, гэта чыпсікі проста яны не з бульбы. Я забылася, што я магу рабіць вось так. Так, вядома, Гомзік, ён проста святы. Першы сектант і Арыгана таксама у нас святая, я лічу, ўжо можна іх лічыць святымі. Яны святыя. Я прыдумала, карацей. Курісу адказвае за сексы,
Бачыце, у нас вось як тры галоўныя апосталы нашай веры. Курісу адказвае за сексы, Гомзік адказвае за піва, а Арыгана за чыпсікі. Вось. Ну, у нас яшчэ ёсць Мегапаэзерскі і Д'ябл, але яны адказваюць за іншыя рэчы. Яны адказваюць за бунт. Дарэчы, гаспадарства, на мінулым стрыме мне параілі дадаць да саундборду вось гэта, таму... Welcome to the club, buddy. Прабачце, трэба нешта мне горла, я адвыкла размаўляць так шмат. Выбачаюся. У мяне ёсць чыпсікі з півам, калі ж... Ой, чыпсікі з бульбы. Проста я зараз вырашыла такія вось не тру з'есці. Stream Deck пакуль што дзіўна, і я не магу сказаць, што я ім зашмат карыстаюся, я яшчэ не прызвычаілася, таму што самыя базавыя рэчы, якімі я карысталася, на кшталту пераключэння сцэн, вось уключэнне-выключэнне чагосьці у мяне было на клавіятуры, то бок я абыходзіла сябе Stream Deck у гэтым сэнсе, таму да гэтага я прызвычайваюся, што цяпер мне трэба націскаць на такія рэчы на Stream Deck. А гэта па-першае, а па-другое, яшчэ вось саундбордам я не прызвычаілася карыстацца, але мне падабаецца пакуль што самая галоўная штука, у мяне Stream Deck Plus, ну, плюс, красей, у яго класныя штукі ёсць, у яго ёсць такія круцілачкі, і з дапамогай гэтых круцілачкаў я магу рэгуляваць гук. Вось, напрыклад, я магу аддзельна адрэгуляваць гук у Spotify, аддзельна, асобна у гульні, асобна, напрыклад, ад самога Stream Deck'у, і гэта вельмі крута, таму што, ну, вось такое мне было складана рабіць падчас стрыма. Гэта класная штука, вельмі раю. Ты суши заказаў, ой, малайчынка. Ну, не чыпсікі, але ну ты у нас за піва адказваеш, конечно. Надзея, спачатку табе трэба трапіць у секту, а потым разбярэмся. Ну вось зараз паспрабуем, паглядзім. У нас, напэўна, вольнае месца. Чыпсы без бульбы ерась. Ну добра. Добра, я магу пайсці і ўзяць з бульбай, каб вы гэта... Давайте схожу. Ужо так ужо і быць. Я ведала, што ўсё гэтым скончыцца, таму набыла і сабе і звычайная. Вось бачыце, якія вы самастойныя. Няма ані Д'ябла, ані Паазерскага, а вы ўжо бунт зладзілі. Яны б вамі ганарыліся. Дзякуй. Всё, доставайце піва. Чыпсікі. Так, ASMR. Я спадзяюся, што гэта ASMR было, а не жудасна мярзотна. Так, гэта новая супер-мега крутая версія. Вядома, я яе не сама сабе набыла, а Краш набыў. Я б сама сабе такой не купіла.
Добре, карацей будуть ось і пиво, і чипсики, і сексі. Астор, вітаю, вітаю. Каратей, благословляю тебе, Астор, пивом и чипсиками на супер-мега утульный, классный, топовый вечер. І секси, обов'язково. Хто гэта такія вашыя сексы? Новые фічы. Спадарства цяпер можна. Інтэграцыя працуе на мабільных дэвайсах. І цяпер можна абіраць будзе шмоткі. Так, спадарства, давайте я пагляджу, ці у мяне ўключаны Twitch. Так. Хвилинку. Слухайте, нават прикра, што я, гульню прайшла, атрымліваецца. Хаця там, напэўна, нешта новае павінна было з'явіцца. Добра, давайте разбірацца. Да мяне дайшло, слухайце, я гульню пачала, але я хацела да новага стрыма набыць дапаўненне з новымі скінчыкамі. Давайте я гэта і зраблю зараз. Каб новыя сектанты мелі магчымасць абіраць з большых опцый, большай колькасці опцый. І я абсалютна забылася пра гэта. Вось зараз запусціла і зразумела, што не набыла. Так, секунду. Зараз я кінуся грошамі. О, яно яшчэ і на скідоне. Так. Трэба гульню, напэўна, будзе перазапусціць. Хвілінку. Давайте перазапушчу. Каб у мяне ўсё усталявалася. Пачаюся. Зараз верну сексаў. Мне здаецца, хтосьці памёр. Альбо Гомзік, альбо Арыгана. Я памятаю, штосьці такое было. Гомзік, ты там памёр? Или ці Арыгана памерла? Я уже не памятаю. Так. Всё, я набыла. Ей. Додатковый контент. Я ж набыла? Набыла. А як? Ну, я набыла. Сёння не трэба нічога пампаваць, стрымліваецца. Ужо спампавалася так хутка. Добра. Так, а што? Дайце мне мой контент. Ага, ён усталяваны, все нормально. Фуф. Во, я могу накруціць. Боже, як гэта гучыць. Во, зараз я пакажу пакуль што. О, як выглядае гэты стрымдэк. Вось тут гэта круцілкі. Вось так гэта ўсё выглядае. Ну, ён ружовенькі, вядома. Хлопцы, гэта ерась ужо нейкая.
Сексы ёсць. Сексы існуюць, і я ў гэта веру. Секунды, абавязкова. Яшчэ секунды. Ну давайте гуляць кать нарэшце. Гэта да каментара Джеку Блэку. Welcome to the club, buddy. А божах на меня ж... Добра, давайте... Я не ведаю, магчы... О, што, хто не спіць? Хто не спіць? Калі ласачка, давайте... Пачакайце, я праверу, ці з'явіліся... А не з'явіліся гэтыя штукі? Не з'явіліся ж? Ну, магчымасць вам узаемадзейнічаць. Скажыце, калі ласачка. З'явілася ці не? У запоінты. Таму што павінна была, але я ўжо не... Сексы не з'явіліся. Так, у нас є Руді, у нас є молоточок. У нас є магчымасць надзейку дадаць. Але давайте спачатку разбярэмся, хто у нас не спіць. Гэта, магчыма, дэманы. О, Хэтхампер, жывы? Хвілінку. Ну, я ведала, што будзе, але ў мяне не было часу налады наладжваць. О, нешта. Не, нічога ў мяне чамусьці не наладжваецца. Ну, павінна было з'явіцца вось якраз на пачатку гульні, што працуе цяпер. Так, добра. А вось! Коцечка жывая! Жывая коцечка! Хадзі сюды. Хто у нас тут ёсць? Ой, я так сумавала па ўсім. Слухайце, блін, я ўжо не памятаю, я гэта якімсьці чынам фіксіла. Але я не памятаю, як я гэта фіксіла. Халера. Пачакайце. Так, нельга данаціць. Я не разумею, чаму. Павінна. Гэта не справа не ў вас. Не ў вас праблема, не на вашым баку, а на баку вось расшырэння гэтага. Якое чамусьці не... Яно мне чамусьці не паказвае опцыі наладаў. Давайте я паспрабую, магчыма, гэта праблема ў хроме, я паспрабую гэта зрабіць праз Firefox. А аверлэй у вас увогуле высвятляецца ці не? Ну, кшталту зараз. Вось я хочу, каб і за лапкі была магчымасць штукі рабіць. Аверлэй ё. Цудоўна. Ну, добра, што хаця б аверлэй ё. Прыкра, што няма за лапкі магчымасці штукі рабіць. Гэта вельмі весела. Блін. А чаму?
чаму я сабе нікуды не запісала, як я гэта фіксіла? Я ж памятаю, што гэта проста неяк фіксілася. Магчыма, вось праз тое, што я зараз не магу запусціць. Не, персанальнае бласлаўленне гэта не тое. Там павінна з'явіцца штука кшталту адправіць сваё паведамленне і закінуць на тотэм. Ну добра, калі вось я зараз у мяне не атрымаецца, то і халера з ім. Магчыма, я спадзяюся, што гэты патч ён не на адзін раз, і магчыма, наступным разам я разбяруся па гуглю, што трэба рабіць, таму што я ж ніякім чынам гэта фіксіла, праўда? А можа быць, мне проста трэба ўключыць тое, што выключанае? Так. Вось я зараз уключыла, але я не ўпэўненая, ці яно будзе працаваць, таму што гэта яшчэ старыя штукі з мінулага разу. Паспрабуйце. Так, старыя якраз нікнеймы застаюцца ў кульце, гэта норма. Блин, да хто там не спіць? У нас є Барбі, я забылася, що у нас є Барбі. Краш! Добре. Паглядзелі на ўсіх. Усе такія цудоўныя, мае ж малайчыначкі. А што? Гэта мне трэба самой? Я ўжо не памятаю, што мне трэба самой усё садзіць. Ось. У нас Саша працуе. А чаму не Рудзі? Мне здавалася, Рудзі у нас займаецца агародзікам. Ну, добра. Так. Глядзі, паходзе не працуе. Паходзе, рэальна гэтае паведамленне не працуюць. Вы не кідалі на тотэм? Нічога, мне здаецца, на тотэм нічога не прыляцела. Халера. Прыкра. Сексы. Гэта секс гаспадарства. Мне здаецца, што там сексы. А не, гэта не сексы, гэта швец, які робіць шмотачкі для наших фоловераў. Ой, цяпер вы мяне будзеце модныя, стылёвыя. Ой, як класна. Што нам трэба? Нам трэба 8 залатых зліткаў. Прынята. Дзе іх трэба было рабіць? Гэта вось тут. Ну, распачнем з Сімсаў, атрымліваецца. Во, я ў захапленні, што ў нас цяпер нешта новае з'явілася. У гэтай гульні, якую мы прайшлі разам. Реально, гэта бутик.
Вось хто прийшов. Давайте. Чипсики, иди спать, иди спать. Иди спать. Спать. А теперь давайте возьмем Надейку у культ. А то чого гэта мы? Ты хто там не спіць? Матка боска. Чакайце, хто не спіць яшчэ? Добра. Разберемся потым. Бярем новую сектанточку. Всё. О, Кацін! Кацін, дякую вялікі за то, што застаешся у Кацінай сям'і. О! Welcome to the club, buddy. Дякую табе вялікі. Котачка. Уже колькі месяцаў? 7 месяцаў запар. Дякую табе вялікі. Ды ты памёр, напэўна. Хтосьці памёр з вельмі значных сектантаў, ці ты, ці Арыгана, ці вы абое. Я не памятаю. Каб гульню прайсці, трэба было ахвяраваць кімсьці з вельмі важных сектантаў, а то у нас адзін быў, напэўна. Сексы абяцалі паказаць. Вось. Зараз будет. Карацей. Во. Спадарства. Хто яшчэ не ў кульце, у вас зараз ёсць магчымасць далучыцца з дапамогай Айрлею. А божах нам. А я поп'ю піва. Карацей, у тебе павінна была з'явіцца над маім стрымом штука, каб націскаць. Трэба націснуць перадаць свае дадзеныя ці проста далучыцца, я не ведаю, кожнага па-рознаму. Калі не паказваецца, аднаві старонку, павінна з'явіцца. Вось. Калі не з'явіцца, то, значыцца, не працуе. Давай, я веру. Во, гэтая кнопка. Шагрэль, ты, дарэчы, не ў кульце, правда? У нас, ASMR гэта не заўсёды пра сексы, але будзем лічыць. Далучайся. Я ўсіх, я думаю, паспею прыняць сёння. Хтосьці ё. А ці ты можаш на айфоне уключыць проста Safari і вось напісаць у Safari там twitch.tv/msbogema і проста вось праз Safari паглядзець. Стрым, магчыма, праз браузер ад цябе атрымаецца. Калі не атрымаецца, тады ўсё, можна лічыць, што мы ўсё паспрабавалі. Калі табе не О, супер, я тады пачакаю. Адпачыла. Апошнія 2 тыдні я працавала, насамрэч, не тое, каб я адпачывала, але як я адпачыла? Тыдзень быў файным. З гэтых 3, амаль месяцу. 1 тыдзень быў файны, я сапраўды адпачывала. Я вось распавядала, ганяла. Горы катацца. Дарэчы, гомзічак, вось гомзічак тут, гомзік. Вось я зараз праверыла. У Славакіі Татры больш прыгожыя і горкі больш файныя. Там вельмі класнае месца ёсць у высокіх Татрах у Славакіі. Там, канешне, даражэй, каб здзец, але, у 2 разы нібыта даражэйша, але там вельмі класна. Мне вельмі спадабаліся горкі там, дзе мы былі. Магчыма, наступны паедзеш. Гэта ж такая справа, можна запланаваць. Дзіўна. А хто гатовы даць карту, каб падпісацца? 30... Бульбаед!
Дякую, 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 великий, за то, что остаешься у котиной семьи. Уже 4 месяца. Дякую, дякую, мур-мур-мур. Бегать нельга, это все про твою ногу? Боже, на. И ты гыдыкать нельга. Ну что это за житё такое? Ой. Ну гэта не жыццё. Неяк сумна. Ну, мабыць, наступным годзе атрымаецца. Можна гэта памарыць, куды паехаць. Мабыць, гэта ў тваёй картцы праблема, ці што? Вітанкі, вітанкі. Так, спадарыня Надзея, калі у цябе не атрымалася, напішы, калі ласачка, тады чакаць не будзем. Калі ты яшчэ спрабуеш, спрабуй. Бо іначай, напэўна, у нас шагрэйль будзе. Дарэчы, ты да секты далучыўся ці не? Ты далучайся там, давай. Чакай, а мне здаецца, Альфа-банк пад санкцыямі. Там іх нешта было такое, што не праходзілі плацежы. Мне здаецца, зараз толькі Прыорбанк нармальны, больш-менш. Самы варыянт. Ну вось, Прыор, і мне... Я ж у Польшы знаходжуся, і у мяне яшчэ у... 2 гады таму амаль, у 22-м, перасталі нармальна працаваць карткі Альфы, і добра, што ў мяне Прыор быў. О, Белсвізбанк павінны працаваць. Так. Але, кажуць, зараз Прыор таксама ўжо не ідэальна працуе ва ўсялякім разе з міжнароднымі аперацыямі. Мне проста атрымлівалася здымаць з Прыору з карткі тут грошы яшчэ ў мінулым годзе. Халера, дужа прыкра. Магчыма, я думаю, што мы яшчэ пастрымем. Вось, магчыма, яшчэ атрымаецца. Дзіўна, што напісана там было ў пачатку гульні, што яны зрабілі магчымай вось працу аверлею на мабільных тэлефонах, але, відаць, мабыць, у цябе ты праз прыкладанне, мабыць, яно не абноўленае. Не ведаю. Ну, карацей, магчыма, яшчэ падчас гэтага стрима будзе магчымасць... Ды, блин, што з горам? Будзе магчымасць табе далучыцца, зараз прымем таго, што... Хто ё? Няма? У сэнсе. Добра. Шаграэль, давай, рабі коціка. Магчыма, магчыма. Я не памятаю, каго прынеслі ў ахвяру. Калі цябе... Ну, руды каточак. Ну, па-азерскі ён на то і святы. Так, Шаграэль, ты цынічны, і ты лянотны. Ну, коцік. Літаральна коцік. Вітаю, вітаю. Welcome to the club, buddy. Во, у нас яшчэ. О, а ты хто? Саша. Прабач мяне, лідарка. Некаторыя... до нас хочуць далучыцца некія хворыя. Без праблем.
Ты... Ага, ты оказала мне великую повагу, лідарка, я тобі буду бясконца ўдзячны. Ну. Давайте поглядзім за Шаграэлем, што тут робіць у нас. Дарэчы, у якой ты хаце жывеш, Шаграэль? Цікава будзе паглядзець, калі ночка будзе. Добра. А, Шаграэль, чым ты хочаш займацца? Вось, я забылася, галоўнае запытацца. Якой ты будзеш займацца справай? Фейс-кантроль. Не, ну трэба нешта рабіць, няхай перапрацоўкай матэрыялаў займаецца. Ну, можа... О! Што гэта было? Не, ну, у гэтым кульце стрымлю толькі я. Прабачце, я тут галоўная. Всё, давай, Шаграэль. Церемония. О. Ага. Культ стримеру, сапраўды. Значит, так. Чего я хочу? Я хочу поднять мертвых. Але у нас не хапае матэрыялу. Холера, придется ісці біцца. Трэба паглядзець. Ты памерла? А, холера. Гэта секс, гаспадарства, прыйшлі сексы. Уладарка кароны. Нарэшце мы можам з табой паразмаўляць. Ты прайшла так далёка, далей, чым яны ведаюць. Уладарка кароны. Тое, што правільна, і тое, што неправільна, гэта тое, карцей. Што? Яны табе прапануюць сваю лаяльнасць, сваю адданасць, але гэтага недастаткова. Я магу пачуць, што іхні грэх. Ага, у іх ёсць грэх, якім яны яшчэ не скарысталіся. Збірай яго, карыстайся ім. Цяпер вы будзеце грашыць для мяне? О! Яны кажуць, што за грахі судзіць Бог, але не забывайся, што ты іхні Бог. Ну я богиня. Ну я.
А цяпер ты можаш даведацца, наколькі як шмат грашыць фаловер. Калі яны награшылі дастаткова, яны будуць consumed. Божух, на як гэта перакладаецца крацей. Грэх іх паглыне. Во, яны будуць паглынутыя грахом. Карацей, можна гэтая грахоўнасць іхнюю збіраць і паляпшаць свой храм. А грахі можна генераваць, ствараць праз рытуалы, адкрываць таверны і танцаваць. Піўко, цяпер гэта канон! У нас будзе піва ў гульні! Не, ну слухайце, вось... Яны што, распрацоўшчыкі сочаць за мной? Цяпер у нас з'явілася піва? Так, значыцца, рытуал, гэта... Карацей, фаловеры будуць танчыць голымі. І можна вызначыць улюбёнага танцора. Не, ну, вось тое, што пра ярасць, гэта, канешне, крута, і калі б тут быў калі б тут быў д'ябл, яму б спадабалася, але давайце нюдзелю. Нюдзеля! Найс, нас нюдзеля. Твітарская гульня, спадарства. Погнали! Ритуал! Ну что, спадарства, обираем лепшага танцора. Я за молотка, спадарства. Вось, дарэчы, як вам каб было лепш відаць усіх танцораў, а цяпер-ка абірайце. Хто у нас самы юрлівы? Я ведаю. Ну, твой голос павінны быць за мяне, тому што я лідарка. Какой-то богиня. Дарэчы, ці ты ёсць у кульце, я не памятаю. Калі няма, трэба тэрмінова дадаць. Я бачу, што 8 чалавекаў. Ці ўсе, хто хацеў, прагаласавалі? Не ўпалі.
Добра. Будем лічыць, што ўсе прагаласавалі. Слухайте, я не ведаю, ці ён глядзець гэты стрым, пайду яму пакажу, пачакайце. Хаця я яго паклікала, і ён зараз прыйдзе у чат. Каб ён з сабой паганарыўся. Вось, што тут здарылася? У нас быў конкурс на таго, хто лепш за ўсіх танчыў галяком у кастрышча. І чат абраў цябе, што ты танчыў лепш за ўсіх. Я цябе віншую. Ты кандидат ад народу. Вось бачыце? Всё. Кандидат вам удзячны. Давай, давай, святы, святы. А, гэта гэта як у Мідсамары. Грэх узрос унутры мяне. Я хачу больш, я хачу быць паглынёны гэтым грахом. А хацеў, але цяпер я знову ў спакоі, дзякуй. Глісты здабытыя. Мы можем рабіць наш гэты касцёл лепш. Кажуць, дзе Буська? Краш даш Буську. Боже, наколькі ўсяго. Я ў захапленні. Во. Недзеля. О, мы яшчэ не можам нікога ўзнесці, добра. Не ўзнесці, а вярнуць. Ну, можем яшчэ одну дактрыну прыняць, ці што? А, я не хачу нічога з гэтага прымаць. О, так. Заўсёды быў Джимом. Так, што ў нас там новенькае? О, бачу, нешта з'явілася. О! А! Вогнестрел? Ачмуренна. Як же ачмуренна. Добра. Нам трэба пабудаваць... О!
О. А где? У нас же было 6 золота, стало... Все. Хочу золото. Не. Это так сам не треба. Все. Нам треба золото. Так, ці ёсць у чаце яшчэ тыя, хто не далучыўся да культу? Важнае пытанне. У нас ёзік урад, восень. Ці ты ёсць у кульце смок? Я не памятаю просто. А ты реально атрымліваеш? О! Гэта што, залатое гаўно? Ці гэта просто гаўно? Ну я не магу паглядзець тых, хто памёр, напэўна. Тут толькі жывых. Так, не магу толькі жывых паглядзець. Ну мы... Все, у нас -1. Як усе скочуць прышпільна. А не, мясо, не. Я не гэта хацела зрабіць. Хто срэ вясёлка? Я не зразумела. Хто насраў вясёлка? Ну і ён сам памёр. Я тут ні пры чым. Па-зерскі. А, ён бегае голым. Скотч. Ну, 100% Шаграэль. Хто ж яшчэ? Ён з рунькай весёлкай. А, все. Усе патанчылі, цяпер працуюць. Малайчыны. О, все. Ну, такога не было раней. Будзем усё валіць на Шаграэля. Нядзеля скончылася, так. Давайте паглядзім, дзе у нас жыве Шаграэль, з кім ён сябруе. Во, Шаграэль жыве разам з коцікам, галоўным злодзеем гульні. Во, так, коточка не спіць. Коточка у нас самая классная. Курмяў. Яны не распрануліся і працуюць, а распрануліся і не працуюць.
адмаўляюцца працаваць. Калі распранутыя. Тут. Эге. Ну, сапраўды шкада. Давайте трэба ісці біцца. Магчыма, назбіраем костачак. Магчыма, ўжо магчымасць вярнуць... Мо з'явілася магчымасць вярнуць культыстаў, якія ахвяравалі сабой. Ну, якіх мы ахвяравалі. Давайте сходзім у рэйд. Я толькі зараз дашлю кагосьці. Хто ідзе за чыпсікамі? Піва і чыпсікі. Хто ідзе па піва, хто па чыпсікі. Няхай ідзе па-азерскі за чыпсікамі. І ідзе Рудзі за півам. Ну, я пью безалкогольно, это нормально. Все нормально, все по плане. Вітаю, червоная корона. Я чую змену. Нешта... Это что-то там у тебя есть у твоей тени. И он что, намекает на то, что теперь корона нами керует? Ну, что он такие? А, Джордані, до речі. Я забылася, что он Джордані. Злиться. Не падабаецца ему, што мы цяпер грашым да халеры. Карацей, гэтага чаліка можна ж назваць як захочаш. Мы яго назвалі дзіцём Беларусі. Добра. Я не памятаю. Можам схадзіць, напэўна, куды заўгодна. Я не памятаю. Пойдзем сюды. Разбярэмся. Ужухна, каб я памятала, як у гэта ўсё гуляць цяпер яшчэ. Я бачу, што я не зусім у экране нармальна выглядаю. Чакайце, зараз. Неяк, абяру ракурс. О. Зараз будзе ствол. Халера, я абсолютно не памятаю, як гэта гуляць.
А? Так, пісталета не было, гэта дакладна дадалі зараз. Але яны просто супер малэчынкі, столькі ўсяго рэальна дадалі бясплатна. Здаем косткі. Барби померла от старости. Як гучыць, конечно. Запуляла. Хе-хе. Все, мы можем новую доктрину открыть. Найс. Бачила. Ну, читал, то гэта было прадказальна, тому што рэальна хто увогуле не чуў гэту песню. Нават хто ў Барбі не цікавіўся і не глядзеў, ад яе немагчыма было нідзе схавацца. Хачу карту. Яшчэ карту хочу. Найс. Не бачу, не чу. Пашанцавала. Магчыма, ты ў сіктоку не сядзіш. Ну, я не той, каб супраць. Я Барбі глядзела шмат разоў. Мне спадабалася. Просто гэта, ведаеце, іранічна вельмі, што фільм пра жанчын, ад жанчын, але лепшую песню бярэ песня, якую пее мужчына. Вось таму гэта дзіўна. Я думаю, я разумею ягоную рэакцыю. О, вось тут новая штука нейкая. З вінаградам. Трэба браць, я лічу. Вінаградзік? Гэта тупа вінаградзік збіраць. Бярэм вінаградзік. А, з вінаградзіку можна будзе рабіць вінцо. Каб вы грашылі, мае цудоўныя. А я, дарэчы, што... Карацей, я, дарэчы, драйв не глядзела. Я ведаю драйв па мемам, а так я нічога не ведаю. Ну, але выглядае бы піўцо, таму... А там, дарэчы, яшчэ калі гульню першы раз запускаеш пасля абновы,
відосик. Я його скіпанула ненавмисно. Треба буде поглядіти, коли вернемся. Що там за відосик? Не, пробач, бро, мені вельми треба костки. Покрутиться, напевно. Ой, ні, рано, мені туди не треба, я передумала. Там буде бойка з босом, я туди покуль не хочу. Ні. Теперь, конечно, Косток жорстко не будет хапать с новыми ритуалами. Ага. Нехай буде. Сколько эмоций во мне. Ну. Косила ягня, конечно. Краш помер. Не. Не. Ну, краш сорки, секса не будет. А боже, я не туда натиснула. Голова болит. Ну что это такое? Где подписка? Что подписка? Мне не показалось, что у меня подписка. Что? Где? Подписался?
Серйозно? Я чомусь не адзначылася. Мне нельзя не показалася, але дзякуй табе вялікі ўсё адно. Мур-мур-мур. Дзякуй. Але чамусьці не показалася. Дай пагляджу. Мяне... Табе абы без сексу. Мяне чамусьці не паказваецца. Але ўсё адно дзякуй. У ніводнай з сістэм мне не адлюстроўваецца, што падпісаўся. Але гэта не значыць, што я не падзякую, божухну. Прачытала гэта дзеньку і ўсё зламалася. Не, мне ўсё падабаецца. Нічога не хачу мяняць. Нябачны подпіс, ну. Фу, паехалі боса біць. Ці там, напэўна, не боса будзе, а стейдж-бос. Цікаво, що за система така? Просто я боюся, каб яно ўвогуле прайшло ў сістэме, ну, разумееш, калі яно ў мяне не адлюстравалася. Каб грошы просто не прапалі. Гэта што? А гэта было? Гэта ж... Дзіва. Чаму? Чаму менавіта з такой камбінацыяй спрацавала? Костки хочу, не дают косток. Холера. О, картка. Картки я ухваляю. Так, о, класс. Я нават не буду іншае глядзець, потому что... Во, может быть. Такое. Ну, галоўнае, каб калі што яны вярнуліся. Они просто недзе зависли. Холера, мне так падабаецца гэты пісталет. Просто хаджу, усіх раскидываю. Машина для забойства. Так скажи, ты у культі ёсць ці няма? Я не памятаю, ці я тебе давала. А, гэта... А, не. Ай, кабзда табе, кабзда. А, не, максимум мне кабзда. А! А я не памятаю, як здароўе сваё глядзе... А, я бачу сэрца які. Ну, я дурная.
що? А все. Не, ну нехай будуть. Ежа, это файно. Костки. Будьмо. Так, Гомзичок. Гэта пытанне для ўсіх. І для спадара Брімстоуна. Смешно. І да Цмока. А далей можна? Далей можна, прышпільна. Гэта надо просто. А ой. Ну добре. Добре. Дут, ці ти ёсць у секції, я не пам'ятаю. Вось шчыра не памятаю, ці ты быў у чаце, калі я гуляла мінулым разам, праходзіла. Ой, вітанчыкі. Прыемна бачыць гледача з нашай краіны. У нас, дарэчы, у чаце як мінімум ёсць яшчэ адзін беларускі стрімер. А не, нават два. Спадарня Курісу і спадар Гомзік. Магчыма, яшчэ спадар Шаграэль, калі ён не пайшоў займацца сваімі каційнымі справамі. Во! Іхі. Дык, слухай, табе, каб далучыцца да культу, табе не трэба мець гульню. Табе, ты просто... Карацей, калі ты яшчэ не ў кульце, просто напішы, і мы дадамо цябе зараз, калі я скончу сваю вандроўку. Ну так, у меня культ, реально, трэба яго перайменаваць з культу экстрэмістаў у культ стримерам. І, дарэчы, так, зараз паспрабую нармальна прачытаць. Энтиквэрер, спадзяюся, што правильно прачытала. Вітаю у каційным клубе, спадзяюся, табе спадабаецца. Welcome to the club, buddy. Вось, яшчэ Шаграэль, во. Шаграэль ёсць. Вось, ён таксама стрімер. Як? У цябе смайлікаў больш, напэўна, за астатніх. Спыніся. Цябе іх дастаткова ўжо. А папіць... А, дзякую. Вадзічка. Магу і вадзічку зараз. Мега па-азерскі! Чат. Хвілінка ўвагі, святы прыйшоў. Мега па-азерскі. Дзякуй за тое, што... Вітаем святога. Дзякуй за тое, што асвяціў гэты стрым сваёй прысутнасцю. Пасажырскі. Па-азерскі. Па-азерскі гэта святы наш. Калісьці даўно, да свайго ўзнясення, па-азерскі быў проста па-азерскім, але цяпер ён мега па-азерскі, таму што імя яму легіён. Мега па-азерскі гэта чалавек, які даў рады вярнуцца у культ пасля таго, як яго забілі, а яшчэ пераўтварыцца, карацей,
заняць сваёй неверагоднай душой адразу некалькі абалонак смертных. А курва, мне здаецца, не капзда. Да памірай ты ўжо! Божухна. 3-1 і па-зерскі, так. Великопокутник по-зерски, так. Палвор, назва Мистрел Сурвайв. Что? Холера, меня забьют зараз. Холера, забьют. Забьют, не! Ну, знаешь, це я пропустила. Вибачай, святи, пробач. Ну... Не гэта. Один з варыянт. Я зразумела. Гэта, напрыклад, калі будзеце праходзіць, не ведаю. Якой гульні гэта можна сказаць? Dragon Age Origins. Ежа. Крама. Мне падабаецца. Якая секта, такі каток. Чаго здзіўляцца? Я боюсь, что я не доживу до конца. Кабачки. Не, гэтая штука мне не падабаецца. Прабач, чал. Я увогуле пайшла за косткамі. Всё. Я кажу, мне здаецца, ты адзін з стрімераў, хто рэальна выкарыстаў усе слоты. У мяне не хапае, ну не тое, каб фантазіі, ні фантазіі, ні часу на тое, каб нешта дадаць, таму што я малюю сама, і у мяне не так шмат часу гэтым займацца. Напэўна, трэба проста напрыдумляць ідэі і дэлегаваць маляванне да спецыялісткі. Мне ёсць сяброўка, якая цудоўна малюе, можна ёй замовіць. Ведаю, што ў яе стыль падобны вось на той, які я намалявала сабе эмотачкі. Бронь. Заниматься складана. О, я разумею. Я вось гэту анімацыю, коткі, якая вось так вось робіць, я, карацей, гэта вось зробленая з папугаю, які танчыць. Але я спачатку думала зрабіць неяк спрытна з дапамогай відэарэдактару, але давялося ўсё рабіць рукамі. То бок кожны кадр гэта котка, якая вось... Вельмі прыемна бачыць, што вы карыстаецеся гэтай эмоткай, таму што рэальна на яе часу на яе, ну не толькі б змарнавала, але
Шмат часу на яе выдаткавала, каб зрабіць такое. Дык нельга насамрэч толькі літары, ну карацей, нельга рабіць смайлікі чыста літаркамі. Ну, кшталту, каб там была толькі одна літара, таму што я сабе хацела дадаць смайлік F, эмотку, але нельга. Мяне банілі за гэта. Ну не банілі, а адхілялі. Ну вось гэта эмотка, якая проста мой твар, яна там дадаецца даволі проста. Вось гэта танцуючая котка, гэта ўжо больш складана. Ва! Як складана. І 0 хілак, зера, а ніводнай. Ну што гэта такое? Страшна жыць. Як? Ох. Ой, спадзяюся, дажыву. О, а ты что такое? Эй, мне ёмко. Ну, магчыма, го. А чому рыць? Так, насамрэч, у гэтым, вось, Хедхампер, праўда, піша, тут можна ўключаць рэжым, каб можна было толькі эмоткамі размаўляць. Ну вось, калі я дадам усе магчымыя эмоткі, можна будзе павесяліцца такім чынам. На нейкія, там, паўгадзіны ці колькі уключыць менавіта такі рэжым. Але мне не замінае тое, што вы тут пішаце словамі, таму нормально. О, мясо! Чипсики, чипсики! На ножках. Ну, так, слухай, я ўжо апошні... Я ўвесь гэты ўзровень хожу з такім здароўем. А тут зараз босс будзе. Ну, мне кабзда. Кабзда! Ой, кабзда, страшно. Ля, не, ну... Будем лечить, что я про геймерка, так? Ля, ну, конечно, чисто на скеле, на скеле. Не, я далей не пойду, трэба ісці да хаты, я лечу. Сила секса ахоўвала мяне. Так. Святыя сексы. Вой, вітанкі, Дон Тобідон. Ну, реально, раскидала. Мне подобається. Вой, старенькая коточка.
Так. Треба... А де? А де на бухло? Чого? Угу. Drink house. Не, ну нам треба drink house. Пиво гэта галоўнае ў нашай секце. Собака-посмехака згенераваў грэх. Што ж ён там згенераваў? І толькі піва маркі Аліварыя. Трэба будзе уключыць, калі я пабудую нарэшце. Але спачатку у нас ідзе... Дзе? Чаму? А куды дзеецца? Куды дзеецца маё золата? Хто яго жрэ? Я ж яго раблю. Курва, ну. Хто яго жрэ? Хто яго крадзе? Во, давай дакуль тут далучым сябе. Глядзі, ты глядзіш зараз з браузеру ці з тэлефону? Калі з тэлефону можа не спрацаваць? Карацей, націскай. Павінна зараз з'явіцца аверлей. А хтосьці памятае наш пантэён канторы са святых за секс адказны? Хто з канторы? Білі адказны за секс, а яшчэ Курісу. Яна апостолка наша. Так, хтосьці далучыўся, давайте паглядзім. О, давай. Кастамізуй. Блін, а мабуть, треба. Тебе зараз кастамізуватися треба. Святые секси. Мне падабаецца, як у сапраўдным пантэёне богоў нас вось ёсць святая Курысу, якая за сексом. Нас ёсць гомзік, які супрацьстаіць ёй. І насамрэч ён за піва, і у нас ёсць арыгана, якой падабаюцца усе, але яна яшчэ і за чыпсікі. Яна багіня наших походов до жабки за чипсиками. Ну. Яшчэ у нас ёсць змрочны бог Мегапазерскі, які за 3-1, які за бунт. Цудоўна. Чипсики усе любяць, яны любяць усіх. Так. Гэта арыгана у нас за гармонію адказвае, тому што, выбачайся, чыпсікі гэта пра гармонію. Піва гэта пра тыгдык. І секс вось за хцівасць, юрлівасць. Гэта Курісу. Лор неверагодны, так. Блін, соркі гомзік. Вось бачу, якія мы гэта ўжо адрэфлексаваўшы і дарослыя, нават не кажам табе, што у цябе сексаў нармальных не было. Хтосьці дайце гомсіку. Слухай, калі ты ўжо з тэлефону зайшоў і не працягнуў, то ты не зможаш.
Ти спочатку почав на телефоні, а потім зайшов на комп, чи що? Я можу просто натиснути скасувати, і ми можемо поспробувати ще раз. Давай, обновляй сторонку, і давай я ще раз. Давай по новой, Мішу, все хуйня. Ось так, Гомзик. Спочатку він постить нюци на неділю, а потім каже фу секси. Ну що таке? Ну! О, тепер ти повинен скастомізувати. О! Ну, ведаеш, смог. Гэта, канешне, порнхаб гэта цудоўна, але з сапраўднымі сексамі не параўнаецца, асабліва з нармальнымі. О, глядзі, якія ў цябе трэйты. Ты цынік, жцё, і ты баішся смерці. Жудасна, ты губляеш 5 веры, калі хтосьці з фаловераў памірае. Ну, мне кабзда. Ты будзеш сядзець, значыць, у нас на сотнях. Давай будзеш займацца... Ты будзеш у нас... Не дрэвы рубіць. Будзеш маліцца мне. Ну, секса у нас в гульні яшчэ не было, я не пабудавала месца для сексаў. Хадзі спунькаць сабак па смехакам. А, рэальна ўсё тут. Добра. Так. Дзе мы гэта пабудуем? Трэба, напэўна, недзе вось побач... Недзе побач з... Месца не так шмат вольнага. Напэўна, няхай тут будзе, побач з могілкамі. Хаця... Уже место ўсё занятае, неяк я разгулялася, калі будавала. Ну гэта не для сексу штука. Ну да, няхай тут будзе, карацей. Все, я придумала. Зараз мы... расчистим шлях. Где тут у нас место для фэшну? О, все.
Все, заебись. Гэта не секс. Ну што вы гэта прычапіліся? Гэта не месца для сексу, гэта месца для фэшну. Месца для сексу мы пакуль не заслужылі. Пакуль няма сексу. Так, нам трэба... Хмель? У нас няма хмелю. Ага, а дзе яго здабыць? Як здабыць хмель? Пайду, напэўна, купляць да крамы нейкай. Цмок, дык ты ўсіх ці ёд, ці няма? Я ж хачу, каб у нас быў гэта фулстак. Во! Мы можам рабіць шмоткі. Мы можам апранаць, але такія шмоткі ва ўсіх. Я хачу прышпільнае нешта замуціць. Всё. Персональное благословение орегано. Орегано. Я благословляю тебе, великая апостолка чипсиков, на тое, каб у твоім жыцці было як мага больш салодзенькага і смачненькага, і каб карацей гэтыя калорыі ніколі не лічыліся. І суханькага, каб усё віно ў тваім жыцці было смачным. Амен. Піва яе кроў, чипсы яе плоть, святая орегано. Будьма. Не, ну слухай, я богиня ці не? О, чипсики принесли. Гомзик прийшов! Гомзик прийшов! З пивом! З подарства Гомзик прийшов! Рузі прийшов! Руді помер! Иди спать, Гомзик, не гляди. Минус один дед. Дед помер, теперь можно и секс. Мега-Позерский вернулся. Дякую, великий Мега-Позерский, за то, что принес нам чипсики. Ходи спунькать. Ой, жах. Угу. Ну что, займаемся своими справами, далі атрымліваць грошики. Теперь до алтару. Церемония. О, мы можем далей. Ага. Полепшить? Что? Полепшить. Поляпшаем свой храм. Не, ну глядите. Ну, мне подобается. Новая доктрина.
О! Значить, це так. Гонор грешника. Ми можемо обрати фоловера, каб ён збирав грахи інших. Обжерливость канібалів. Ми можемо обрати фоловера, якого сожруть. Д'яблу б сподобалося, але д'ябла тут нема, тому я згодна, треба брати перше. Ми у моїм культі, ми супраць канібалізму, ми гэта не ухваляем. Прайд. Бярем прайд. Ми вегетаріанці, так. Шипсиканьянц. Ну, правда. О, мы можем вернуть... О. Не, ну я хочу вернуть до життя одного з фоловерів. Я сподіваюся, можна буде Оригану, але я не упевнена. Я б Краша з задовольненням вернула, але Краш... Неяк буде несправедливо. У нас ёсць яшчэ несапраўдная богема. Шишчуценшчына. Вен Біллі. У нас шмат каго. Нават прысутныя ёсць. О! Курісу! Ці ты яшчэ ё на месцы? Мы можем цябе вернуць. Ну, па-азерскага вяртаць мы не будзем. That's a lot of небожчыкі. Так, арыганы няма, і я вось нават не ведаю, як жыць. Для мяне арыгана гэта такі неад'емны чалавек у кульце. Давайте Курісу вернем. Яна у нас галоўная па сэксах, таму трэба абавязкова. Вяртайце коцьку. Ну, а давайте сапраўды зробім прывіт арыганы. Просто ты не зможаш кіраваць, але ты будзеш усё адно. Бярэм здань арыганы. Бярэм. Давайте ствараць. Ствараем... Во. Здань арыганы. А яна у нас яшчэ і бессмяротная была, арыгана, калі я не памыляюся. Ці... А не, у арыганы была вельмі працяглае жыццё. Ну, давайте зробім здань арыганы бессмяротнай, каб хаця б ейная здань была як сапраўдная здань, вось... З намі была назаўсёды. Як ты выглядала? Ты была коцічкай, калі я не памыляюся, так? Ты можаш быць і львом гэтым разам. Але мне здаецца, ты была коцікай. Вось гэтай, не? Рудая котка. Ну, ты выбирай. Скажи, што табе падабаецца. Вось у нас ёсць рудая котка. Я б пакінула, напэўна, як было. Кананічная арыгана, так бы мовіць.
Во, до речі, на твічі можна поглядати. Але мені так само здається, там котка нейка була. Я не могу поглядеть, вы можете поглядеть. Нехай будзе рудая котка, кананічная рыгана. Я толькі не памятаю, якое адценне рудога было, напэўна, вось гэтае. Кананічная і кананізаваная. Белый? А я... сапраўды. Дзякуй вялікі, што звярнулі мою увагу. Другая. Падабаецца? Ты, дарэчы, ты верыш, ты адданая, ты максімальна адданая котка ў нас. Таму ты цяпер у нас галоўнае здань арыганы. Вечная, бессмяротная здань арыганы. Цудоўна, бярэм. І здань арыганы будзе маліцца. Чаму я не могу пабудаваць? Мне спачатку трэба базовую пабудаваць, так? Не, нормально. Персональное благословение. Значится так, Дуд. Благословляю тебе моцай чэшскага піваса на тое, каб у тваім жыцці ўсё атрымалася, каб ты змог змяніць яго і зрабіць такім, што яна будзе цябе рабіць шчаслівым. І каб ты нарэшце змог прыехаць у госцікі да нас з крашам. І на самае смачнае піва, канешне, яшчэ раз. Амінь. Коточка гладиться пришла? Где? У тебя коточка пришла гладиться? Давай мы тебе тут так само благословим праз гэта. Прывітанне твоей коточцы. Ну такое жыццё, разумееш? Культ аднойчы ў кульце, назаўсёды ў кульце. Я хацела яшчэ ў краму схадзіць і паглядзець, ці у нас нейкія опцыі па тым, каб здабыць хмель. Таму што я ж хачу піўко. Хтосьці можа быць пчолкай! Мне вельмі цікава, чаму Twitch мне прапануе хаванскага. Я не гляджу хаванскага. Гэта мае гледачы, хтосьці глядзіць хаванскага. Так, хто глядзіць хаванскага з вас? Прызнавайцеся.
Тінівік, вітаночки, вітаночки. Ти у секті був ці не був? Я не пам'ятаю. Хочеш у секту, коли не був? Що будь добре. Так. О! Вось хцівий намет. Але спочатку пиво. Спочатку пиво, потім хтивость. У нас все по параді. А каб здобыть пиво, нам треба... Не был? Так. Ходи сюди. А, так, гэта качаліка мы пакідаем. Гэта з босаў. Боса мы пакідаем, які ён ёсць. Каб здзеквацца з яго. О, я атрымала ачыўку за гэта. Так, ага, ідзе. Сядзі, давай, сядзі. Все, на сотню. Прыйшоў ён. А вось цяпер ценевіка возьмем сабе. Спадар. У сэнсе. У нас яшчэ адзін? Ты што, як мегапазерскі? Вас двое цяпер? Я не зразумела. Стоп. Вас двое! Якой халеры? Мегапазерскі ў цябе вучань. У цябе з'явіўся вучань. Цяпер ты таксама святы. Святы яшчэ адзін. Святы, халера. Жесть. Так, теневик. Я хочу теневика. Давай, долучайся. Тебе зараз павінны з'явіцца аверлей. Табе там трэба долучыцца, націснуць долучыцца ці нешта гэтага кшталту. І так ты станеш часткай нашага цудоўнага культу. Сексі, піва і чыпсікаў. А, во, бачу. Вітанкі. Welcome to the club, buddy. Цяпер можаш вось кастамізавацца. Ужо мне гэтыя святыя, канешне. Жесть. Аднаго пазерскага не хапала, цяпер у нас іх двое. Жесть. О, расцяжка. О! Будзе зараз расцяжка. Ну, ты мінулым разам казаў, што адзе расцяжачка. Ну вось табе расцяжачка. Давай яшчэ гарсетам і перад табой гарсетам пахвалюся. О. Цяжка ў ім гэта рабіць, конечно. І вадзішка, бачу вадзішку. Дзякуй за вадзішку. Теневік, дзякуй вялікі за тое, што стварыў. Зараз будзе. Ну, крумкач. О, у теневіка ёсць вельмі цікавыя статы. Теневік, ён... Ты ствараеш на 15% хутчэй грахі. Ты больш грашыш...
Ты гедоніст! А ти яшчэ і єпстіся любиш. Ти хорні. Тіньовік, ти хорні. Віншую. Хорні тіньовік. Давай. Лячися. Я відпочиваю. Здання Ригани! Чогось ці кажу здання Ригани. Здання Ригани. Лідерка. Наші нові рекрути, у їх нема ніякої працовної етики. Коли ти мене запитаєшся, я лічу, що вони повинні доказати, що вони круті. Примусь їх працювати усю ніч. Ну, слухай, ну Ригана, коли каже Ригана, що вони мусять нешта робити, я не буду це робити. О, ты так само хочешь в культ? Так, у нас скончились фолловеры. Так, мы пойдем трапим, короче, пойдем у пригоду, наберем фолловеров и будут новые. Почекай трошечки, махчим полгодинки и... І зможеш трапить у культ. У нас что, места нема? У нас, походе, амаль места не засталося на мертвых. Святые секси. Чого ти такий задоволений, Гломсик? Так, я збиралась їсти похмель. Йдем похмель. О, коточка лежить. Есть чему учиться. Так, ну... Так. Ну, бачиш по-азерськи, ти... До тебе яшчэ далёка усім нам. Ты на той і мега по-азерськи, каб... Можем яшчэ форму набыць. Гэта для Маркі, а ў Маркі у нас у секце. Вось гэта для Маркі форму адкрылі. Ваўчка. Калісьці ў кагосьці быў такі адзін па-азерскі. Добра. Ну, калі ён скончыць стрыміць да нас, трэба яго клікаць, таму што вось у нас цяпер ваўчок для яго. Слухайце, няма, напэўна, дзе набыць. У дзядоў, напэўна, не мае сэнсу шукаць. Не, яна пайшла. Не. Babu, shbabu, bee-ha. Come on, bee. Lobby, bababoosh. Что там за прайс? Что ты мне хочешь продать? Я хочу... А что? А няма нигде набыть? Ну, походе, не. Я вспомнила, что можно робить. Можно... Это, напэўна, у нас. У хаце. Спадзяюся. За штосьці абмяняць. Зара будзе. Гэта вось тут такая, не? Так.
А не, мы можем только продать, а набыть мы не можем. Бляха, а где брать? Добре, нам треба ритуал зробити, бо сподариня Орегана попросила. Будзе пиво, будзе, мы не можем хмель знайсці. О, працаваць усю ноч. Ну, здань Орегана попросила, я не могу проигнорировать спадарыню. Все, я божця. Можем яшчэ новую дактрыну прыняць. А не, гэта паглядзець. Ей. Все голодныя? Чаго вы голодныя? Зараз будзе ежа. Галоўнае не... Все, ежа. Ежа. Трэба кагосьці па чипсики отправить. Угу. Хэтхампер, хочешь по чипсики? Можем молотка отправить. Каб ён не стукал. Супер. Ходи по чипсики. Ну так, ну живеш ты шмат. Ты ж першы наш культыст. Чаго ты думаў? Давайте молотка, каб ён не стукаў усю ноч. Ходи, молоточек. Кажуть, нельга. Нашца нельга. Во. Шо один, шо другі. Близнята. Лера, реально, дзе яго шукаць, гэты хмель? О! Найс. У новый квест. О! Саша кажа нам, что мы бездокорные. Ага, здание Орегана, узнагорода от здания Орегана. Цудоўна! Вось ты показала ім. Так, дзякуй, здание Орегана, за тое, што шануеш нас, нават пасля смерці. Вось ужо адчыніла другі ўзровень, адкрыла, а, блин, ўсё адно няма, дзе хмель, дзе яго браць? Добра, пойдзем у паход, потым разбярэмся. Мабыць, у гэтага чаліка можна набыць. Так. Цудоўна. Ну шо, пойдзем біцца. Знойдзем сабе яшчэ фаловера. Магчыма, спадзяюся. Будзе піва, потым секс. Магчыма, наступным разам. Я нікуды не спяшаюся, шчыра кажучы. Мне падабаецца, што мы вось зараз гуляем. Можна будзе яшчэ пастрыміць Cult of the Lamp. Халера, нейкае гаўно нам трапілася са здольнасцю, шчыра кажучы. Всё ж таки пісталет быў суперымбовы, і цяпер без яго будзе
Ты кто сказал, что мы будем алкогольное пиво пить? Я пью безалкогольное. Я супраць алкогольного пива. Только безалкогольное, только хардкор. Ну, в сенсі, конечно, можете пить якое хочете, але лепш безалкогольное. У безалкогольным пиве усё найлепшае. Смак і адсутнасць негатыўных рэакцый. Не, ну секса гэтаксама трэба. Тут я згодная. Секс гэта цудоўна. Асабліва асабліва калі вам вельмі падабаецца ваш партнёр. Гэта цудоўна. Але з півом прасцей. Піва можна просто набыць у краме, а секс ты, ну, добра. Секс можна набыць, але гэта такое сабе. Я ніколі не карысталася набытым сексам, так бы мовіць. Гэтымі штукамі. Але хутчэй за ўсё гэта і блізка не настолькі файна, як секс па згодзе. Песня «Безалкогольное пиво», такая песня ёсць? Ну вот что, мужики для сексу. Мабуть, слухай, гэта пафіксілі, тое, што прысутнасць святых ламала. Добра, будзе зараз песня. Трымай. Ай, цудоўна. Адказваць за спуньканькі гэта таксама вельмі файна. Дабранач табе, святая Рэгана, салодкіх сненняў. Дзякуй вялікі за тое, што завітала. Вельмі прыемна заўсёды цябе бачыць. Яны, паходзе, пафіксілі тое, што цяпер святыя гэта канон. Зрабілі. Добра. Котачка будзе супраць спунькання. Слухайце, нам рэальна трэба ўжо ствараць, запісваць пантэон. Хтосьці стварайце таблічку ў Excel. Хто за што адказвае? Хто за спуньканне, хто супраць спунькання, хто за сексы, хто супраць сексаў. А потым у нас будзе супер-мега-лор. Калі не спунькаць, то застаецца сексіцца. Ну, слухай, тут глядзіш, як паглядзець. Часам пасля сексаў можна добра паспунькаць, таму секс і спунькі яны звязаныя у пазітыўным сэнсе. Часам так гэта насексіўся і хочацца пачыліць.
зробить щасливим пиво. Дякую за водичку. Уже у меня пиво все допила. Все. Послухали безалкогольне пиво. Я не згодна. Безалкогольне пиво може зробити щасливим. Во, яшчэ што можна рабіць з гэтай стрімдекам. Я вось зараз могу націснуць кнопачку, каб у гульні гук цалкам вырубіць, а потым націснуць і каб урубіць. Уключыць і не трэба у наладах нічога шукаць. О! Чипсики! О. О. Прышпільна, што і новая музыка з'явілася. Такая вось больш вясёленькая, менш змрочная. О, картка. Добра. Так круто, што ў гульні ўжо столькі апдейтаў і трошкі нават зайздрошчу тым, хто пачынае толькі ў гэтую гульню гуляць. І у іх столькі контенту. Хаця і сама я пачынала ўжо гуляць, калі шмат чаго было. О! Фоловер. Блін, ну не туди пайшла. Треба було ісці по гэтых хмель. Але добра. А! Матка боска, не! Не чапайце, не бійце, не бійце. Не бійце, не бійце, не бійце. Яшчэ. О, беру. Дзякуй, чатик, дзякуй, чатик. У меня теперь лапка лапка смерти. Магчыма, я сказала котка боска. Чесно, все матка. Але котка веселей. Теперь я буду так за все доказать. Вось наш новый фоловер. О, нам туди. Хочу туди. Треба побитися буде, конечно. Але разберемся. Божухна. А, котка боска. Добра, пакуль ідзем нормально. Але гэта толькі пачатак. Забуду там
Холера, мне капзда. Да, нечто такое. Дай серцейка. Добре, дав гроші. На ще грошку. О, їжа. Все, гроші скончилися. О. Ну, стримлер не стримить, тому і нам можна. Ось будете стримить, тоді і будете казати, що за їм заборонено. О, класний меч. Полова сердцика. О, страшно. Ха-ха. Я не доживу до конца. Я, конечно, про-геймерка, але не настолько. А что? Это у меня некий дебаф? Не скликнула яшчэ. Гэта атрымліваецца, мне дэбаф, мабыць, стаіць на тое, што я не атрымліваю увогуле хілак, ці што. Я не разумею, раней з гэтым было значна прасцей. Цяпер проста па нулях. Ну, а не водные хилочки, нават тут такая. Ну, что такое? Я не зразумела. Это было минулым разом. Там у меня нормальная была зброя, классная. В этом разом не так файно. И магия у меня была классная. Зараз я трошки покутаю. Объелась чипсиками и теперь давить горсет кабзец на пузо. О, что это такое? Это бавовна. Бавовна. Цудовно. Можем себе так само буде посадить. Ну, не хмель. Я просто не туди пішла. Треба буде знову йти. Вийти і зайти. Коли я виживу, конечно. Я могу лечиться сама.
Чого? Ну, літерально. Не, ну без пива я стрим не скончу. Ось, ведайте. Нема пива, нема... Покуль все пиво не попьют, стрим не скончу. А то и у нас они сексо, они пиво, только чипсики на стриме. О, класс. Хочу. О, великая богиня, благослови меня худкое крыяние, доброе написание Олимпиада по химии. Благословляю тебе на то, как мага худка ты отшуняла. И Олимпиада по химии просто ты її розвалила все. До речі, Олимпиада по химии, это ж так складано. Ну, химия это не самый простой предмет в школе. А чмуреть. И Олимпиада. Ты молодчинка увогуле, что на Олимпиаду ідеш. Это вельми круто. Так, я не взяла... Я не взяла там костки. Нам треба костки. О, дороги. Не, нічого мені не подобається. Сорки. Я пішла. Взяла. Нормально. Ага, босс? Босс. Салиас 2. Бисепс. Я так само так могу. Ну. Ха! Не на то ты нарвался. Запинаю. Класс. Хочу вертаться у культ. Гомзик, я благословляю тебе. Ну, до речі, я коточці, бо я не залаплю. Тебе лапок до холери. Давай лапки користайся на благословлення. Коточці можна безплатно, бо я на шмол. Шмол коткам можна безплатно, благословлення. Єретики забиті. Ти закинув? А, бачу, пробач, святий Гомзик, пробач. Святий Гомзик, зараз так само я візьму пиво.
святы гомзік. Моцы гэтага чэшскага літовеля са смакам неалкагольнага, крацей, неалкагольнага цёмнага літовеля. Я благословляю цябе на тое, каб твае косткі як мага хутчэй зараслі канчаткова, каб ты змог як мага хутчэй тыгдыкаць і дактары дазволілі табе не толькі тыгдыкі на ўсё на гэтым свеце, што ты захочаш, экстрэмальнае і не толькі. Каб твае каточкі любілі цябе і як мага часцей да цябе прыязджалі і варкаталі табе на вушка. І каб як мага больш падпісчыкаў было і прыемных каментаў на тваім новым YouTube-канале. Амен. Ты таксама за лапкі? Так, пачакай. Я не бачыла. Пачакай. Прабач, калі я не заўважыла. Таксама, ты прасіла за лапкі. Не, ну давай, давай табе яшчэ больш там благословлення. Так. Я табе эмоцый і піва і чыпсікаў. Зараз. О, прыўкрасная, разумная котачка. Я благословляю цябе не толькі на тое, каб ты парвала ўсіх на Алімпіядзе і адчуняла, і дала піздюлей хваробе. Я хачу таксама благословляю цябе на тое, каб ты атрымлівала толькі цудоўныя адзнакі, каб у цябе ў жыцці было як мага больш прыемных момантаў і перажыванняў, і каб крацей школа была не гаўном. Прабач. Я кажу, я яшчэ не прызвычаілася. І каб котачка як мага часцей таксама да цябе прыходзіла лізацца і ўвогуле нежыцца. Амінь. Я не прызвычаілася, таму б'ю гэты мікрафон. Ну, паглядзім. Калі я буду яго біць, і гэта будзе настолькі балюча, то, канешне, па ходзе будзем без мікрафонам жыць. А вы бір, а ви секс, боєма. А, я нешта націснула, ўсё зламалася, пачакайце. Мой чатик зламаўся. Що, я не бачу... А, не, бачу паведамленне. Дзякуй Богу. Що? Вернулася. О, дзякуй вялікі. Наступны паход да жабкі за чыпсікамі будзе 100% паспяховым. І гэта цудоўна. Так, Хэтхампер. Ей, Хэтхампер прынёс чыпсікі. Малаточак. Дзякуй, малаточак, за чыпсікі. Ей. Всё. Мои ж вы цудоўныя. Хадзіце спунькаць. Хто хварэе? Всё. Теперь заслуговуєш на свободне життя. Хэтхампер, чого ти не спунькаєш? Ході спунькать. Ні, гэта привіт Орегани. Здання Орегани. Хэтхампер, ході спунькать. Ага. Ты что? Ага, згубила нешта. Добра. Ці будзе піва? Ці мы можам пабудаваць піва? Гей, піва, піва, піва.
Хочу пива. Угу. Ми не знайшли. Треба йти на пригоду кротей, розбиратися з гэтым. Я же не хапаю. Не, гэта было насенне крацей, не тое. Не тое, што нам трэба. О! Глядзіце, чаго мы можам зрабіць. Давайце зробім вось гэта. І вось гэта, і вось гэта. І яшчэ вось гэта, і вось гэта. Всё. А не вось гэта. Не, вось гэта хачу яшчэ. З кветачкамі. Не ўсё атрымалася, атрымліваецца. Пришпильно. Значит, у нас одно не атрымалася зрабіць. Окей. Так. Можем яшчэ закастамайзіць? Ага. Вось белая будзе няхай для арыганы. Фіолетовая, багацкая. Заасайнім. Заасайнім белая для арыганы, таму што яна здань. Дзе здань арыганы? Вось здань арыганы. Ты хочеш червоную? Добре. Добре, давай зробимо тобі червоную. Давай. З кветочками хочеш? Коточка. Ці ти хочеш собі брутальну? Ці з кветочками. Зроблю з кветочками. Все, придумав. І ось гэта. Крафт. Брутальную червоную. Зразумела. Давай заасайнім. Давай, бабуля. А дзе? А дзе? Нельга бабулю? Бабулю, походзе, нельга. Выбачай, бабулю нельга апранаць. Таксама чырвонень. Тады будзе гомзіку. Ну, напэўна, таму што старых нельга. Так, каму ідзе кветачкавая? Вырашайце, для каго кветкі.
Ну, самым модным. А, нам трэба яшчэ святую курысу апрануць. Ой, добраноч, вельмі прыемна было цябе таксама бачыць. Салодкіх сненняў. Што у вас ніякіх меркаванняў няма? Потому хто варты кветачкавага строю? Вы чаго? Ну, эйджизм, сапраўды. Ну, походе, не. Не дае выбраць. Ну, добра, кветкі пакінем для краша. Маленькія кветачкі няхай будуць для курысу. Курысу. Крацей. Яна богиня секса у нас. Дзе? Все. Все, ходзем па хмель. Гэта вельмі важна. Зараз цырымонію зладжу і можна ісці. Помолились, дякую вам. Дякую, мои дорогенькие. Стоп. Добре. Что это? А? Дзіўна. Так, у нас у часе хтосьці быў, хто хацеў далучыцца. Чалавеча, ці ты тут дагэтуль? Ці ты ўжо сышоў? Адгукніся, таму што у нас вось з'явіўся фаловер, на месцы якога можаш быць ты. Пачакаем. Пакуль трэба кагосьці па чыпсікі адправіць. Няхай будзе Гомзік, ён у нас дасведчаны, плюс памерці не можа гэтым разам. Дзякуй, Гомзік. Ну, Хэтхампер няхай адпачывае, няхай каток ідзе. Хто будзе дэманам? Няхай будзе Хэтхампер. Во, один з. Яны яшчэ і розныя бонусы даюць. Нормально. Ну, аднаго можна браць, я лічу. Не халеры сабе, сур'ёзна? О, а калі стрым? А калі стрым?
Чула я тут у нас в чаті ёшчал, VR по-беларуску. Шаграэль памёр! F Шаграэлю. Просто ён быў такі малады і ўжо памёр. Трэба нейкую сумную музыку таксама на саундборд будзе прычапіць. Нешта я пра гэта не падумала, было б зараз зручна. Ну, буду чакаць. Поехали. Ну, трэба дадаць. Я нешта пра гэта не падумала, так, гэта... Добра. Ідзем у самую складаную, паходзі, штуку. Ну, амаль. Ой. Ну, непогано. О, нормально. Музыка классная. Во колесово. Я вось не памятаю, ці яна была. Мне здаецца, была. Просто мы апошні раз, калі праходзілі, мы праходзілі гульню нанова, вось, нова. Там вось трэба было яе цалкам прайсці па другім поле. І мы тады слухалі музыку з Spotify. Я ўжо забылася, як гучыць музыку ў гульні, а яна штопавая. Здаецца, там вініл ёсць ці нешта. Ці мне падалося. Не кажы пра вініл, ну, не кажу. Ось бы яшчэ касеты хто рабіў. Найс. Ну, вініл я таксама паважаю, тому што у Крашу з'явіўся грамафон, цяпер мы таксама прайгравальнік. Карацей... О, мы знайшлі сакрэтны аўтфіт. У нас, кстати, можа... А, ўсё, гэта аўтфіт у выглядзе рыцарскага... Адзенне рыцара, гэта будзе для Краша. Мінулы раз побачыў мой твіт і стаў беднейшы на колькі там еўра. Ну, мы таксама сталі беднейшыя, калі шчыра. Потому што там музыка з кіберпанку. Яна толькі
Калі там у сакавіку ці у маі прыедзе, карацей, там яшчэ чакаць той вініл. Але павінна быць ачмурэнна. У траўні, ну ясна. Блін, а дзе хмель? Гэй, мабыць, вось тут такая. Будзем спадзявацца, што... Кабздец. Вітаначкі. Так, гульня вельмі прыгожая. Я думаю, што ў гэтым задума, таму што яна ўся такая даволі змрочная, таму што яна падымае вось тэмы культу і культысцкіх практык. Яны даволі жорсткія некаторыя з іх, як канібалізм, напрыклад, рытуальным, але яна вось дысаніруе за знешнім выглядам, я думаю, у гэтым сутнасць. Яна цудоўная, вельмі прыгожая. Мы можам яшчэ новы дызайн шмотак атрымаць. Глядзіце, якая сукеначка мілая, якая мілая сукеначка. Курісу, хочаш сабе такую сукеначку? А не, гэта сукеначка, гэта яна падобная на строй пакаёўкі, гэта для малатка. Хтосьці будзе чарвяком. Блін, круто. Столькі ўсяго новага, як займальна. О, гэта квест. Дзякуй за вадзічку, Флібек. Найс. 8 секунд неўміручасці. І косткі, вядома. Косткі гэта абавязкова. Ну, а цяпер акабіцца атрымліваецца. З вяртаннем, Флібек. Я буду атрымліваць дабл дэмэдж. Ось, чаго мне ў жыцці не хапала, так гэта дабл дэмэдж. Всё, у нас мінус Саша. Ой-ой-ой-ой. Матка боска. Котка боска. Страшно. Ага. Не, насамрэч мне ўсё даволі падабаецца. Я не буду нічога мяняць. Няма куды адхіліцца. Зразумела. Ага. Кожухна. Ага, там некі, значыцца, дадатковы. Слімак. Ясна. А, я успомнила, чаму мне не падабаецца гэтая лакацыя. Гэта павукі. Ненавіджу павукоў, я іх так баюся. Зашмат лапак. Ажно дрыжыкі бяруць.
Да не, мне все подобається. Нічого брати не хочу. Мені подобається магія, якою я зараз користуюся. Немає сенсу нічого міняти. Напевно, сюди сходимо, але по ході прийдеться йти. Ну, солом'яне, так. А ось справдне. Прыйдзе, значыцца, зноwu ісці адразу пасля гэтай прыгоды ў наступную чыста дзеля хмелю. Таму што я хачу пабудаваць карчму для Хомзіка. Таму што у нас нешта павінна быць. Чыпсікі былі, трэба піва, а сексы будуць наступным разам. Ще не без сексу атрымаецца. Не атрымаецца ўсё адразу. А, отрутили, паскуды. Нічого не хочу. Не спокушайте мяне. Що ти тут стояв, махав своїм мечем? Не страшно. Вовремя. Ані кропельки. Вось калі не забывацца пра дэманаў, то гуляць значна прасцей. Костки. Ага. Смерть паукам. Злые пауки. Симка пиздец. А, як шмат усяго. Help. А шалеть можна. Добре, далі рады, гэта галоўнае. Зараз. Косточки. Які вялізны ўзровень. Не, я нічого тут не хочу. Я на ізі гуляю, гэта так. Или ўсё адно. І што я на ізі гуляю? Я не люблю пакутваць, я люблю хадзіць як багіня усім даваць пиздюліну. Такая я вось не хардкорщица.
А! Матка боска. А! А! Я нічого не бачу. А! Божухна! Божухна! Что отбывается? А! Ні! О, Божухна, я думала, я зараз помру. А! Легкий, конечно, узровень, але складано все одно. Ой, жесть. Жах. Мяу. Не, ну треба ісці далей. Не ведаю. А где наша... Где хмель? Ёсць хмель! Хмель наступны, найс. Фу, калі мы выжывем, калі мы перажывем гэтую бойку, то мы здабудзем хмель. А калі не перажывем, квосці прыйдзецца прынесці ахвяру. Ахвяраваць. Мяу-мяу, мяу-мяу. Спадзяюся, нікога не прыйдзецца ахвяраваць. Не хачу нікога ахвяраваць. Все, а де демоны? У нас один демон застался? Ці что? Реально один демон. Складана, складана. О, якая змістовна у нас розмова про важне. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу, мяу-мяу. Бррр. Мяу, мяу. Жесть. В сенсі мура. Куди ти мене б'єш? Паскуда! Я згодна. То бок... Бррр. Мяу. Ну, трэба будзе працягнуць гэтую размову, я лічу. Калі... На наступным стрыме. А! Я упэўнена, што яе меркаванне вельмі
цікаве. Бррр. Дайте мне мой хмель. Я что так за шмат прошу? А, просто. Ні. Гульня, дай мне мой хмель. Я просто хочу хмель. Для Гомзикової таверни. Нарешті, голода тут не міскнуть. Ух! Бавовна. Нормально, отхилились трошки. Ну, що тут хоча б гроші дають. Але тут фоловер. Фоловер гэта так само коштовне, пойдем по фоловеру. Распрацоўшчыкі, яны ж ладзілі рэйв з музыкай з Cult of the Lamb. Вось гэта тэма. Я б на такое схадзіла. Лепшае мерапрыемства. Іхнія піяршчыкі і чалавек, які вось камьюніці-менеджер іхні, СММ-ш, крацей легендарныя чалікі у іх працуюць, якія адказныя за стасункі з камьюніці, гэта неверагодна. Уся камунікацыя, усе акцыі у іх гэта проста капздец. Рейв! Рейва!
О! Гэта ў мяне ёсць. Дарэчы, класная штука. Тэма вельмі глыбокая, я яшчэ шмат каго можна абмеркаваць. Кому можна абмеркаваць? Чаго абмеркаваць? Рум. Я цалкам згодная. Дзякуй вялікі, што далучыўся да дыскусіі. Акурна. Браун. Трэба таксама за лапкі увесці узнагароду, карацей, бліжэйшыя 5 хвілін усе і чацікі стрымерка размаўляць выключна як котачкі. Шталту. Мя. Морка. Уф! Бррр. Мяу. Ух. Ну гэта было мяу. Ой, ну не скуголь зараз. Meow. Welcome to the club, buddy. Так што, мне цікава, у нас дыскусія нейкая, ці мы проста разважаем. Мне проста цікава даведацца, ўсё ж такі мря ці мя-мя. Хаця я разумею, што пакуль арыгана не выкажацца, мы не можам нейкае рашэнне прымаць па гэтым пытанні.
Мя-мя. Ага. Ну я ось больш да мя-мя, але... Але мрмя? Це так само непоганий варіант. Ну, я лечу. Конечно, у вас могут быть свои меркования. Можем мрмя. Так, по-зерски. Хоче спіздить гроші і зладить бунт. Ось так. Я зрозуміла. По-зерски. Нельга покинуть одного. Все, завалила. Мя. Мя. Добре, треба йти до хати. Холера з'їм. Треба хутенько. Добре, ну не можу я не поглядіти, що там. Але треба хутенько бігти до хати. А! Покуль по-озерски усе гроши не вынес. Ну, гэта все нам не цікаво. Бежим, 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 бежим. Все, культ. Зараз посадим Мегапозерского, одного з ягоних іпостасів. Одну з ягоних іпостасів. Тому що Позерского насамрэч нельга посадить. Мя. Мя. Згодна. Цалкам. Бррр. Да, Позерские. Где ты там? О, веры нема. Я зразумела, у чым праблема. Зора Позерские. Вось хто вінаваты у тым, што веры няма. Атрымай. Паганай з верай стала. Спакусіў усіх на бунт, так і ёсць. Праўда. Ніхто не верыць цяпер у богему. Все, нормально цяпер. Хто там незадаволены? Так. Шо гэта такое? Иди спать, чего ты?
Хто хвореє? Що відбувається? Одні проблеми. Зусім не на шмат сошла. Займатися своїми справами. І вже все, забулися про богему. Капздец. Ти, мені здається, жива. Хоча стоп. Собака працює. Ты померла! У нас места на мертвых нема уже знову. Капздец. Нечто зашмат народу помирає. Shalom baka. Shalom kang. Що, дякую. Ходи спать. Дякую, що прийшов, Гомзічек. Kalambayana. Kalambayana. Ось якраз будемо будувати таверну для тебе. Корчму. Знову їсти хочуть. Ну, капздець. Здається, зробили. Все, будуємо. Будуємо корчму нарешті. Корчма буде так само побач з хатами, бо це вельми важна штука. Важна реч для нашого ком'юніті. Ага. Не хапай місця. Зараз розберемося. Це можна покуль сюди. Найс. Корчма, во, будуем. Да я ведаю, что ты станешь только мацнейшим. Все, что я роблю, это только оттягиваю момент, коли ты станешь новым боссом. Не, я 6 сиденька. Корчма!
Здання Регани. Прабач мені, лідерка. Ага, і які хворі хочуть долучитися. Конечно, коли Регана просить, все для Регани. У гэтым кульце мы паважаем жаданне Реганы. Тыгдык, а? Тыгдык, гэта цудоўна. Я разумею, што не заўсёды і не ноччу, але тым не меней. Калі няма тыгдыкаў, то і жыццё не тое. О! Бррр, мяу. Які ліхтар багацкі, ні халеры. А Регана гэтага не бачыць, але мы можам зрабіць вінішка. Мы можам зрабіць піўко. Як цудоўна. Так, піўка. Мы... Гэта для Гомзіка. Гэта для Гомзіка. Гэта для прывіда Реганы. Здание Реганы. І трэцяе віно для Курісу. Гомзік, вось, мы табе піўко зрабілі. Глядзі. Півасік. Піўка, глядзі. Зараз прыйдзеш, будзеш піць. Бачыш? Бачыш? Гэта для Курісу. Я ведаю. Дзе Гомзік? Я не зразумела. Гомзік, ты чаго? Не хочаш бухаць? Што? Я не зразумела. Што за справы такія? Гомзічык. Hello. Я ж па чыпсікі нікога пакуль не накіроўвала на чыпсікі. А дзе? А дзе Гомзік? Я не зразумела. Гомзік памёр ці што? Не, напэўна, не было такога. Не зразумела. Ты вярнуўся, але я не разумею, дзе ты. Дзе? Дзе Гомзік? Як паказаць? Чым займаецца Гомзік? Дзе ён? Чаму ніхто не чапае піўка? Дзе здание Реганы? А вось здание Реганы. Блин, ну куды? What the fuck?
Куди? Не ведаю. Чому ніхто не п'є тое, що я зробила? Ну, чого? Здань орегано. Шалам багаю. Я ж зробила для яе. У сенсі. Стоп. Вось. Грейп-нектар. Ён для орегано. Здань орегано. Ходи пить. О! Давай, давай. Я не ведаю, дзе гомзік, але орегано зараз вып'е. Так, як наблизить? О! Будьмо. Ой, до речі, я бачу, що ти новенький чоловічок. Не хочеш у культ? Ой. Не, ну яка? Так, треба терміново знайти орегано. Ой, орегано, гомзика. Все, очмренно, давай. Все. Dalam makan bayan. Ah, Поехали. Вось, карацей, калі ты з браузера, то калі у тебе не з'явілася кнопочка і інтерфейс з оверлею, долучыцца, націсні F5. Калі ты на тэлефоне, магчыма, таксама табе трэба перазайсці на стрым і павінна з'явіцца. Калі ты на айфоне, вось, ці на дэвайсе ад Apple, то, канечне, можа не працаваць. Мы ўжо высветлілі, што такое магчыма. Срэ залатым гаўном, напэўна, прывіт ужо Шаграэлю. Дзе ж гомзік? Я вось не разумею. Куды падзеўся гомзік? Я хацела скончыць гэты стрым тым, што гомзік лясне піўка, і гэта будзе ідэальным. Таму што ўжо трэба ісці спаць, і мне, і вам, дарэчы. Асабліва тым, хто ў Беларусі, таму што ў вас ужо амаль поўнач. Все, у нас новый культистик. Кися. Я ведаю, што гэта фенік, хутчэй за ўсё, але будзем лічыць, што гэта кіся. Ну, милота, милота. Не
не вельмі файна грашыць, але окей. А, чаго ты баішся? Гэту ежу. Хто хварэе знову? Здань арыгана хварэе. Паходзе, віно не спадабалася. Ага, і здань арыгана не можа... Адпачывай здань арыгана. Дзе Гомзік? Що я не разумею, дзе Гомзік? Ну, ось таму трэба піць безалкагольнае, як я. Дзе? Яшчэ і курысу хварэе. Ну што гэта такое, ну? Чаму ўсе захварэлі? Калі ласачка, адпачывай. Дзе Гомзік? Гомзік схаваўся, каб не бухаць. Дзіўна. Нейкае такое сабе віно. Ну, я старалася. Я хацела зрабіць яго найлепшым. Ну, з першага разу не атрымалася. Атрымаецца потым. Потым будзе лепш. Так, нам трэба золата. Ось крипта 3-го ўзроўню. Найс. Давай, сабака. Шукаю ў касцёле. Магчыма, ён сапраўды ў касцёле? Не, не ў касцёле. Дзе Гомзік? Згубілі Гомзіка. Каб туды заходзілі людзі, трэба адчыніць. Толькі святы бараніў ад хвароб. Ну, а мабыць, гэта святы ўсё гэта паднасраў. Літаральна. Будуйма. Зноў з верай траблы, капздец. Неяк больш складана стала. Ці я проста гуляць развучылася. Напэўна, магчыма, справа ў гэтым. Што я развучылася гуляць. Давай, па-зерскі. Падумай пра свае паводзіны. Всё? Знову любіш багему? Собака-посмехака. Собака-посмехака нажраўся. Гомзік напухаўся. Во, Гомзік! Гомзік! Куды? Гомзік награшыў Гомзік. Хе-хе! Дзякуй за твае грахі. Хочаш яшчэ коктейльчык? Я не ведаю, мабыць, табе хочацца. Вось, курысу, глядзі, давай табе гэта фруктовы коктейль зробім. Хочаш? Цудоўна, вось зараз будзе табе.
Де? Заняте! Ні, чому тут заняте? Хвореє, напевно. А. Ну, капець, ти не можеш бухати, бо ти хвореєш. Наступним разом отрымливается. Хотя мы можем тебе выликовать, а потом набухать. Не можем. Добре. Вспомнила, по ході нельга у настолькі протяглої вандроўкі хадзіць, тому што вось пачынаюцца праблемы ў секце. Я не вельмі часта гэтым займалася і забылася. Грошики. Церемонія. Я хочу зрабіць... О! Рыцарскі строй. Класна. Уф. Закастамайзім, зробім яго. О. Не. Все, давайте танчить голыми. Добре. Танчим голыми. А у нас хопіць? Не, у нас, напевно, не хопіць і на то, як обвернуть краші і потанчить голыми. Але окей. Не, хопіць на ўсё, але нельга рабіць 2 ритуалы запар, мне здаецца. Добра. Добра. Танчим голыми, спадарства. Сексі танцы. Танчики. Вы гэта, вырашайце, хто лепш за ўсіх танчыць. Хто найлепшы танцор голай сракай? Не прапануе гомзіка? Чаму? Мабыць, ты нейкі зламаны ў цябе персанаж, таму што ты ж адразу не з'явіўся, потым прыйшоў з місіі. Неяк дзіўна. Выбачай. Знову я вышчапаю мікрафон. Неяк незручна мне, незручна неяк, капец. Не працуе? Так, пачакайце. Давайте яшчэ раз. У сэнсе? Не. А танчыць? Танчыкі? Знову. Танчы. А зараз? О, бачу, галасаванне ідзе. Супер! Ну, хтосьці ўжо прагаласаваў.
Мабуть, тобі треба F5 натиснути. Во, уже 2 голоси. Натискайте F5. Хтось голосує, значить це працює. Знік. Ну, ось 3 голоси які ёсць. О. Мабуть, я думала, гэта 3 галасы ад Мегапазерскага, ад ягоных 3 асобаў. Ей, поехали. Все, я бачу 7 чалавекаў актыўных прагаласавалі. Хадзем. Гомзік! Бухі Гомзік танчыў голым лепш за ўсіх. Я віншую цябе, Гомзічак, з гэтай перамогай. Ты захапіў сэрцы аўдыторыі чаціка. Хцівы п'яны Гомзік аказаў, не трэба табе сексаў. Глядзі. Цудоўненька. Ну все, я думаю, что на гэтай ноце мы можем нарэшце разыходзіцца. Вельмі прыемна было вярнуцца ў Cult of the Lamb. Вельмі круто, што The Massive Monster працягваюць працаваць над гэтай гульнёй і дадаваць так шмат контенту. Боже, знову хтосьці памёр. Все голые бегают, все задоволены. Добре, давайте поховаем самі нябожчыка. Потому что усім зараз не до того, все голые бегают. Все. Добре. Сейв. Так, карацей, вось усе, так, дарэчы, спаць ляглі, і вам таксама варта ісці спунькаць. Вось, дзякую вам вялікі за тое, што завіталі на гэты стрым. Вельмі прыемна, ўжо казала. І яшчэ раз кажу, вярнуцца ў Cult of the Lamb, вельмі прыемна з вамі зноwu ўзаемадзейнічаць. Прыкра, што не ўсё працуе, але ўжо трошкі прывычна, не глядзячы ні на што. Вельмі было класна, і я думаю, што на наступным тыдні мы працягнем гуляць у гэтую цудоўную гульню, каб паглядзець, што там новага яшчэ дадалі, каб нарэшце убачыць, як рэалізаваная сістэма з сэксамі, не глядзячы на тое, што Гомзік супраць, і ён гэтага не ўхваляе. Вось, а цяпер, карацей, планы абмалявалі, а цяпер дабранач, мои даражэнькі, салодненькіх вам сненняў і цудоўнай пятнічкі і неверагодных выходных. Чакайце, а хтосьці стрыміць зараз? Трэба, напэўна, будзе зарэдзіць кагосьці. Ну, добра. Зараз у фоне паглядзім. Лепус, цудоўна. Значыцца, зараз зарэдзім Лепуса. Во, да каго ідзем? Давайте пойдзем да Шаграэля, таму што ён быў сёння на стрыме, плюс ён стрыміць Америган МакГіс Алісу, якая траўмавала мяне ў дзяцінстве. Павінна быць вельмі весела. Карацей, все, цяпер дакладна дабранач і салодненькіх вам сненняў. Як же одно слово може всю вирішити.
крушить. Не дать тебе приехать, потом себе не шить. Себе мне не собрать, и так по колу знов. Я ще не